Адкаты і распілу бюджэту на сотні мільёнаў долараў штучна створаныя манаполіі для выпампоўвання грошай насельніцтва ў афшоры і карупцыйныя піраміды з сувязямі на самых верхах улады. У гэтым годзе мы прэзентавалі вам нашы расследаванні аб тым, як гэтая сістэма практычна бесперашкодна абяскроўлівае беларускую энергетыку, прамысловасць, будаўніцтва жылля ды медыцыну. Сёння ж у заключным выпуску гэтага году мы распавядзём пра яшчэ адну моцна пацярпелую галіну, якой, аднак, дастаецца параўнаўча мала ўвагі ў інфармацыйнай прасторы на фоне астатніх. Гаворка пра навакольнае асяроддзе, якое праз сістэмныя хібы ў дзяржаўным кіраванні асабліва пагаршаецца апошнім часам у рэгіёнах. Як мадэрнізацыя сістэмаў для ачысткі вады шкодных адкідаў ператвараецца ў адмыванне грошай. Хто і што перашкаджае санітарным службам бачыць забруджанні, якія заўважныя няўзброеным вокам. І чаго асцерагаецца МАГАТЭ ў справе утылізацыі беларускіх ядзерных адкідаў. Вы глядзіце перадачу «Давайце разбірацца». З вами Станіслав Івашкевіч і Вольга Ратмірова. Сёння ў нашым выданні. Там тонны просто дохлой рыбы, нават знаходзілі людзей, бобров мертвых. Как вы сюда проникли? По сутности вы все отказываетесь? Есть определенные проблемы. От предприятий промысловости города происходят залповые сбросы. На экологии нету денег. Так выгодно, что тече, да тече, что там уже. Гэта Іван Чаботька, жыхар вёскі Каменка, што ў Новаградскім раёне на захадзе Беларусі. Не так даўно, каб схадзіць на рыбалку, яму дастаткова было прайсці некалькі крокаў ад хаты да мясцовай ракі Негрымоўка. Ён і ягоныя суседзі былі сярод першых, хто заўважыў гэтую лакальную прыкмету пагрозы нацыянальнага маштабу, аб якой, як мы выявім пазней, ужо даўно б'юць у званы ў кулуарах урадавых кабінетаў беларускай і еўрапейскіх сталіцаў. В нашей речке раньше водилась форель. Криничная вода, она вытекает с Новогрудского, вот, с гор, была вода чистейшая. Я вырос на этой речке. Я пил воду с этой речки. Сейчас ей невозможно руки помыть. В речке ничего живого нету. Ни рыбы, ни бобра, ничего нету. Рухаемся крыху паўночней у суседні Лідскі раён і чуем падобную гісторыю пра раку Дзітву, якая, як і згаданая раней Негрымоўка, таксама ўпадае ў Нёман. Там тонны просто дохлой рыбы, нават бобры, говорили, знаходзілі людзей, бобров мертвых. Масавы мор рыбы ўжо непасрэдна ў Нёмане гэтым летам прайшоў для бальшыні беларусаў незаўважна на фоне выбарчай кампаніі. Але гэтую навіну сур'ёзна ўспрынялі ў Літве. Афіцыйная Вільня падрыхтавала на адрас Менску дыпламатычную ноту і экстрана правяла аналізы ракі Нёман на ўласнай тэрыторыі. Тыя паказалі заніжанае ўтрыманне кіслароду ў вадзе. Гэта прыкмета забруджвання, што, праўда, на літоўскім баку заніжэнне не дасягала крытычнага ўзроўню. Беларускі бок тут жа назваў гэта прыроднай з'явай. Маўляў, анамальная спёка таксама можа спрычыніць некрытычнае паніжэнне ў вадзе ўзроўню кіслароду. Вада сапраўды апынулася на пару градусаў цяплей за норму. Здавалася б, фальшывая трывога, але ў нас узніклі пытанні. Мы праверылі архіў надвор'я ў гародні і Вільні. Напярэдадні мору тэмпература паветра ў дзень апускалася ў абодвух гарадах да 14 градусаў Цельсія. За дзень да гэтага 19-15, калі трывогу забілі СМІ, пацяплела да 20. Пра якую ж анамальную спёку вядзецца гаворка. Што праўда, за тыдзень да мору і праз тыдзень пасля яго бывала і пад 30 градусаў. Але нават калі прыняць афіцыйную версію беларускіх уладаў, што ва ўсім вінаватая спёка, то як патлумачыць, што пры аднолькавым надвор'і ў абедзвюх краінах рыба пачала масава падыхаць толькі ў гародні. Адмыслоўцы тлумачаць, пры масавым выкідзе ў раку атруты яна асядае на дно цягам некалькі дзесяткаў кіламетраў ніжэй па плыні, адкуль працягвае пакрысе расмоктвацца па наваколлі. Калі дапусціць, што мор у гародні спрычыніла атрута вады, то наколькі ж моцным мусіў быць выкід, каб прыкметы забруджвання дайшлі праз больш як 100 кіламетраў, ажно да самай Літвы. Есть вещества, которые трудно перерабатываются, они практически, их концентрация падать не будет достаточно на длительном расстоянии. И, такие трудноперерабатываемые вещества типа фенол, формальдегид, вот, например, с деревоперерабатывающих заводов, они могут выноситься очень далеко, там более 100 километров. А вещества, которые трудно разлагаемые, они могут находиться на очень большом расстоянии. Их можно отследить за счет того, что произошло какое-то вот такое критичное отклонение от предельно допустимой концентрации. Годам раней, калі мор рыбы здарыўся ў рацэ Дзітва, што ў Лідскім раёне, улады таксама афіцыйна сцвярджалі, што гэта прыродная з'ява. Пры асабістай сустрэчы нас у гэтым запэўніваў і кіраўнік ачысных Лідскага ЖКГ. З ваших ачысных пайшла атрута ў Дзітву, ад якой памерла рыба?
Нет, Не з ваших. А адкуль туди? это погодные условия. Вада, якую злівае ў раку ЖКХ пасля ачысткі, такая чыстая, што ў ёй можна купацца, сцвярджаў нам мясцовы начальнік і прапановаў зладзіць неяк туды экскурсію. Мы сказалі, чаго чакаць, хадзем прама цяпер. Ён адмовіўся, аргументуючы, што каб правесці чужых на ачысныя, трэба доўгі працэс узгаднення па інстанцыях. Мы вельмі сумняваліся, што наш візіт узгодніць, таму пазней прабраліся да ачысных самі. Выявілася, што вада з іх сцякае па падземнай трубе да калодзежа, дзе і разбаўляецца магутнай брунатнай плынню з моцным пахам неачышчаных фекалій. ЖКХ зачастую бывает заложником того, что на заводских или предприятиях очистных сооружений очистных как таковых нет. Поэтому к ним попадают стоки сильно грязные, и эти стоки выводят из строя их технологии. То есть существуют нормативы для окружающей среды и существуют нормативы для водоканала. Каб высветліць, куды сцякае смярдзючая вадкасць, мы пусцілі па падземнай трубе пластикавую бутэльку, паклаўшы яе для абазначэння паперку з надпісам. Прыблізна праз гадзіну гэтая бутэлька выскачыла з трубы, якая тырчала з берага ракі Дзітва. Акурат у тым месцы, дзе мясцовыя жыхары знайшлі крыніцу едкага паху і мору рыбы, які ўлады спісвалі на спякотнае надвор'е. О, выплыла! Мы тады набралі з Дзітвы пробы гэтай смярдзючай вады, але аналізы зрабіць так і не змаглі. Апынулася, што набраць трэба было не менш за 4 літры, таму судзіць аб яе ачышчанасці можна толькі па жоўта-брунатным колеры. Затое сёлета, калі мы прыехалі браць пробы вады ў Навагрудку, на месцы зліву нібыта ачышчанай вады з мясцовага ЖКХ, мы ўжо набралі яе з запасам. Вынікі пацвердзілі нашыя песімістычныя асцярогі. Власти, наверное, так выгодно, что тече, да и тече, что там уже. Это экология. Ну, экология, кому болит голова за народ? Перавышэнне нормы па нафтапрадуктах, хімічнае спажыванне кіслароду, якое указвае на ўтрыманне ў вадзе хімікатаў, таксама перавышанае ў 6 разоў. Біялагічнае спажыванне кіслароду – гэта бактэрыі, напрыклад, кішэчныя палачкі, перавышэнне амаль 8-разовае. Нітрыты, якія спрычыняюць сардэчныя і страўнікавыя расстройствы, у 3 разы больш за норму. Цвёрдых іншародных часціцаў у 12 разоў болей, чым мае быць. Мы хотели бы сказать отказным людям, чтобы они сами приехали, не то, что там им ответы какие-то получали, сами приехали, посмотрели на эту ситуацию, вот пришли, хотя не пили воды с этой речки, с канала, хай руки помоют, и все достаточно. Мы накіраваліся па тлумачэнню ў Наваградскае ЖКХ. Дырэктара не было на месцы, таму звярнуліся да галоўнага інжынера. Как вы сюда проникли? Да. Сегодня в период пандемии, По сутности будете отказываться? по сутности что мне вам сказать? Очистные работают, в штатном режиме, все имеющееся оборудование задействовано, технологическая цепочка, которая там имеется, как-то механическая очистка, биологическая очистка, вторичная очистка, очистка в биопрудах, вся там осуществляется в соответствии с технологическим циклом. Той спярша адмаўляў рэгулярнае забруджванне, маўляў, экстранныя ситуации, калі адбываюцца, то гады ў рады. Откуль превышение в десятки разов? По нафтопродуктам, ВПК, ХПК? Превышение иногда у нас случается, когда от предприятий промысловости города происходят залповые сбросы. Залповые неконтролируемые сбросы с превышением. Але потым прызнаўся, што асноўная праблема ў тым, што, па-першае, ачысныя не былі разлічаны надзейныя аб'ёмы выкідаў, а па-другое, ўжо даўно выпрацавалі свой запраграмаваны ресурс. А як давно возникают такие регулярные проблемы с очисткой? Проблемы эти, я вам скажу, когда люди начали экономить воду, когда появились массово эти синтетические различные моющие средства, понимаете. Вы снимаете? Зачем вы снимаете? Годов 10, да? Да, это где-то в годах. Колеводство в прошлый раз модернизовались очистные системы? У нас модернизация очистных сооружений с 1976 года, еще не проводилась. За дзень да таго, як мы хадзілі ў Наваградскае ЖКХ, Лідская міжраённая лабараторыя аналітычнага кантролю прэзентавала жыхарам Наваградчыны ўласныя вынікі аналізу мясцовых вод, якія яна пасля шматмесячных зваротаў урэшце зрабіла пасля таго, як стала вядома, што па пробы прыязджалі журналісты. Аналізы Лідскай інспекцыі таксама паказалі перавышэнне нормаў па шэрагу ключавых паказнікаў, але сціплейшае, чым тое, што зафіксавала для нас незалежная лабараторыя. Нужно срочно модернизировать очистные сооружения.
Срочно. С учетом сегодняшних вот у нас, как вы кажете, этих новых умов. Потому что, я же говорю, воды стали брать меньше, моющих стали больше. Магчыма, перавышэнне усталяванай лідскай інспекцыі больш дакладнае. Сумневы ў нас выклікае толькі той факт, што мы ўжо лавілі лідскія ўлады на фальсіфікацыі вынікаў забруджвання. Гаворка пра 2017 год, калі тамтэйшыя жыхары скардзіліся на моцны пах у яшчэ адным тамтэйшым прытоку Нёману – рацэ Жыжма, якая цячэ каля мясцовага свінакомплексу, адкуль падазраваныя сцякалі забруджаныя вадкасці. Резкий запах определяется, значит, недостаточное количество кислорода. То есть все у нас плохие запахи – это запах, скажем так, аммиака. Пасля нашага матэрыялу па гэтай праблеме туды прыехалі не толькі раённыя, але і абласныя экалагічныя ўлады і заявілі, што хімічны аналіз водаў не выявіў аніякіх перавышэнняў нормаў. Тады мы здабылі афіцыйны, але не апублікаваныя вынікі аналізу, якія паказалі, насамрэч перавышэнні былі, прычым у шмат дзесяткі разоў. Зафіксаванае перавышэнне фонавых канцэнтратаў БПК ў 29 разоў, узважвае рэчывы ў 3 разы, ХПК у 8 разоў, амонію іону ў 260 разоў, фасфат іону ў 305 разоў. Дарэчы, жывёлагадоўчыя комплексы і сельская гаспадарка ўвогуле прычыняе не менш шкоды водам, чым індустрыяльныя і камунальныя сцёкі. Так, на забруджваннях неаднаразова лавілі малочныя прадпрыемствы. Опасность сточных вод молочных предприятий стоит в том, что сточные воды с содержанием сыворотки, они имеют повышенную кислотность. Это очень плохо сказывается, вплоть до гибели живых организмов и рыбы, и для человека это может также очень плохо сказываться на состоянии кожи, у людей-аллергиков, возможно, аллергические реакции, то есть это довольно серьезная проблема. Неачышчаныя адкіды сельгасвытворчасці атручваюць і пітную ваду. Мы ўзялі замер вады імгненным тэстам на нітраты ў калодзежы каля вёскі Коматава. Усё ля таго ж Нёману ў Гарадзенскай вобласці. Ну, как цвет потихонечку приобретает, становится розовым. А желтый розовый это что такое? Содержание нитратов, нитритов. Я уже вижу, что уровень, мы видим превышение. Перавышэнне нітрата апынулася ў дзесяткі разоў. Прычына тая, што і ў Навагрудку, і ў Лідзе састарэлыя ачысныя сістэмы. Вы хозяин очистных? Доброе. И как вам здесь живется? Попахивает? Конечно. Я анализы воды беру в колодцах по соседству. Только что делал анализ в роднике вот там внизу. Десятикратные нитраты видим. Нитраты в роднике. В колодце. Сейчас поеду. В прошлом году делал анализ, были 2-кратные превышения. Нитраты с вашего хозяйства. Сколько годов тут? 50 годов очистные стоят. Ну, 50 годов очистные. Если не больше. Может, их надо уже реконструировать как-нибудь? Денег в колхозе нету. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? На прыкладзе некалькіх раёнаў Гарадзенскай вобласці мы выявілі, што састарэлае ачысное абсталяванне ажыццяўляе выкіды ў навакольнае асяроддзе, якія ў сваю чаргу перавышаюць усе максімальна дапушчальныя дозы. Мясцовыя жыхары скардзяцца на кепскія пахі, мор рыбы, алергічныя рэакцыі, але ўлады часта адмаўляюць праблему і хаваюць сапраўдныя вынікі аналізаў. Але можа сабраныя намі выпадкі ўсяго толькі ізаляванае выключэнне. Як выглядае карціна па ўсёй краіне і чаго ўлады не могуць рэканструяваць ачысное абсталяванне, якое праслужыла па паўстагоддзя. Насамрэч, выяўлены намі заняпад ачысных хранічны па ўсёй краіне. Гэта прызнаюць і самі беларускія ўлады. Цяпер застаецца вельмі складанаю сітуацыя з лакальнымі ачышчальнымі збудаваннямі. Больш за 80% праектаў ачышчальных збудаванняў Беларусі выканана ў 70-80-х годах мінулага стагоддзя. Адна з прычынаў – карупцыя. Гэтак у 2011 годзе ў аграгарадку Дзеравянчыцы ачышчальнае абсталяванне было ўведзена ў 2011 і паспяхова працавала з таго часу. Але, як выявілася, толькі на паперы. По бумагам якобы и акт был введение. Так те, кто тогда был, уже давно и не работают. Там все было пусто. Аднак аснова праблемы няспынная чарада сістэмных эканамічных крызісаў, якая доўжыцца апошняе дзесяцігоддзе. Десятилетие вот этих вот периодических кризисов привело к тому, что экология ушла на второй план. То есть, во-первых, на экологии нету денег. У 2012 годзе беларускія ўлады спынілі практыку збіраць экалагічныя зборы ў адмысловыя экалагічныя фонды. Цяпер грошы на экалогію ідуць у агульны бюджэт і гарантый таго, што імі не будуць затыкаць іншыя дзіркі, няма. На экологии нету денег. То
То есть до примерно 2008 года выделялись деньги для Минприроды, которые они были готовы тратить на предприятия совместно с самими предприятиями. То есть предприятие хочет реконструировать свои очистные сооружения. То есть половину денег, допустим, вносят они, половину вносит Минприроды. Сейчас Минприроды не помогает предприятиям. Патрабаванні па нарматывах адкідаў для прадпрыемстваў застаюцца, але штрафы за іх парушэнні сімвалічныя. Так, у берасці за апошні квартал гэтага году ўлады выявілі 7 парушэнняў і аштрафавалі кожнага прыкладна на 3000 рублёў. У сярэднім атрымліваецца, што за атручванне навакольнае асяроддзя прадпрыемствы плацяць менш, чым 2 шараговых беларусы штрафуюцца за аднаразовы ўдзел у акцыі за сумленныя выборы. Есть распоряжение президента о том, чтобы увеличить поголовье животных на каждом отдельно взятом свинокомплексе. И с другой стороны, есть требование снижать себестоимость производства килограмма свинины. За счет чего снижается? Комплекс увеличивается, количество голов увеличивается, а вот эти лагуны, очистные сооружения, они по объему не увеличиваются. У них единственный путь снизить себестоимость производства свинины – это где-то сэкономить. И экономят именно за счет очистных. Потому что, к сожалению, охрана природы в нашем государстве не является приоритетом. Это самое последнее, о чем думают любые производственники. До речі, тое, што ў Беларусі экалагічныя рэгулятары фактычна падпарадкаваныя мясцовым уладам і адміністрацыі прэзідэнта, якія патрабуюць хвілюных эканамічных вынікаў, без аглядкі на наступствы, адна з галоўных асцярогаў міжнароднай арганізацыі па атамнай энергетыцы, якую яна выказвае наконт здольнасці Дзяржатамнагляду датрымаць усе стандарты бяспекі пры запуску АЭС і утылізацыі ядзерных адкідаў. Рэгуляцыйны орган павінен быць узмоцнены. МНС, Дзяржатамнагляд не маюць дастатковых працэсаў і магчымасцяў для правядзення неабходнага ліцэнзійнага і нарматыўнага правярання ды ацэнак ліцэнзіі на будаўніцтва. Десятигоддзе занядбання экалагічнай інфраструктуры дае ведаць аб сябе цяпер. Яно масава пачынае ламацца, распавядаюць эколагі. Согласно статистике Минприроды, биологические очистные сооружения работоспособны в Беларуси 68%. Это означает, что 32%, то есть 1/3, они не работающие, не действующие. Паводле міжнароднага індексу аховы навакольнага асяроддзя, складзенага Ельскім універсітэтам, Беларусь у справе менеджменту сточных водаў займае адно з апошніх месцаў не толькі ў Еўропе, але і сярод краінаў былога Савецкага Саюзу. Такая сітуацыя ў гэтай галіне прымусіла ўмяшацца еўразвяз. Сярод іншага таму, што бруд праз знёманы бух можа патрапляць адпаведна ў Літву і Польшчу. Брусэлі таксама Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця ды Сусветны банк пастаянна інвестуюць у інфраструктуру Беларусі. Працэс, аднак, ускладняецца спробамі беларускіх уладаў дадаткова зарабіць на гэтай праблеме. Однозначно критерием является импортозамещением, причем, скажем так, доводят это дело до абсурда, в том плане, что любой производитель в гараже может обозвать себя белорусским производителем, получить сертификат производителя от Белорусской торгово-промышленной палаты и озвучить, что их оборудование чистит до таких нормативов, и ни одна из организаций, более-менее экспертных, их не проверит. Чистит их оборудование до этих показателей или не чистит. Зараз страты ад забруджвання беларускіх рэкаў нясе перадусім навакольнае асяроддзе. Паказнікі забяспечанасці насельніцтва чыстай пітной вадой усё яшчэ параўнаўча высокія. Але гэта перадусім за кошт надзвычай багатых натуральных водных рэсурсаў Беларусі, якую таму і называюць сінявокай. Але гэтых асвоеных рэсурсаў становіцца ўсё менш, а іх забруджванне павялічваецца. Здабываць новыя артызіянскія крыніцы каштуе грошай, а чыстка забруджанай вады для падачы яе ў кватэры прыводзіць да аварый кшталту той, што мы бачылі летам у Менску. Итак, что мы высветлілі па выніках нашага расследавання? Беларускія улады свядома эканомяць на экалогіі, адкладаючы інвестыцыі ў інфраструктуру ачысткі адкідаў на пазней. Аднак пазней часцей за ўсё не надыходзіць, калі толькі на дапамогу не прыходзяць заходнія фінансавыя арганізацыі. Таму што эканамічны крызіс з'ява сістэмная, і з кожным годам недахоп бюджэтных сродкаў становіцца ўсё большым.
Але тое, на што ўлады ідуць свядома, гэта толькі частка праблемы. На нізкіх і сярэдніх узроўнях адміністрацыі забруджанні часта хаваюцца як ад насельніцтва, так і ад высокага начальства ў Менску. І гэта пракатвае з-за адсутнасці падзелу уладаў. У выніку экалагічныя службы часта па факце падпарадкоўваюцца тым, каго мусіць кантраляваць. Міжнародная арганізацыя па атамнай энергетыцы неаднаразова выказвала асцярогі адносна таго, што беларускі дзяржатамнагляд таксама па сутнасці не з'яўляецца паўнацэнным незалежным рэгулятарам. А это значыць, што падобныя праблемы могуць узнікнуць і з утылізацыяй беларускіх ядзерных адкідаў.